Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ой, добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Долучайтеся до моєї вечірньої гімнастики. Ой, привітання усім. О, добрий вечір, Буслик. Ой, Яна, ти уся гімнастикою займаєшся? Угу, як і завсюди. Буслик, долучайся. Коли хочеш бути здоровий, тренуйся. 3, 4. Ой, ні, Яночка, дякую. Але я сьогодні за день стомився, тому гімнастикою займатися не хочу. А здоровим бути хочеш? Ну, відомо хочу, але... Тоді менш розмов, більш справ. Давай, робимо нахили. Ні, мені нахили не подобаються. Чому? Тому що в мене від їх голова крутиться. Добре, давай інше практикування робити. Яке тобі подобається? Щиро кажучи, ніяке. Буслик, ти що таке кажеш? Янка, пробач, але я покуль не вельми спортивний. Мені більш до сподоби читати книжки, чи малювати. Ой, але гімнастика необхідна. Рух – це життя. Ой, да я і так увесь час рухаюся. То на занятки, то з занятків, потім на гуртки, а я ще на прогулки. Значить, практикування со мною робити не будеш? Не буду. Ой, не слухайся свою старейшу сябровку. Буслик, я на тебе зараз як покривджуся. Може, не треба? Іншого вийстя нема. Усьо, одійдися і не перешкоджай мені займатися. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ось, непригоже отрималося. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, Ліля. Добрий вечір. Але я відчуваю, що вечір у вас сьогодні не зовсім добрий. Що здарилося? Нічого, у нас усе у повному порядку. Так, по порядку. Сябры, вы ніяк не привыкнете, что я чараўніца и умею читать думки. Вось зараз я адчуваю, что Яночка надзьмутая. Ой, як гэта надзьмутая? Як паветраны шарик? Я не шарик. Вядома, не шарик, але надзьмутымі называюць таксама тых, хто пакрыўдзіўся. Вось як. Тады Яна сапраўды надзьмутая, бо пакрыўдзілася на мяне і не хоча са мной сябраваць. Нечакана. Янка, а што Буслик зрабіў дрэннага? Да він мене не слухається і не хоче займатися гімнастикою. Сапраўды не хочу, бо я стаміўся. Ну і що з того? Спортсмени займаються і стомленими, а потім у них відкривається другое дихання. Ай, ёечки, не хочу я бути спортсменом. Мне і одного дихання хапає. А коли ти не будеш займатися, не станеш здоровим і дужим. Так, сябры, калі ласка, кіньце вашы спрэчкі і паслухайце мяне. Ну, слухаем. У свеце вельмі много людзей, а таксама жывёл, птушак, раслін, насякомых, так? Сапраўды. І ва ўсіх розныя густы і інтарэсы. Напрыклад, некаторым жывёлам вельмі падабаюцца рухавыя гульні. Ой, зайчики так гуляють. Нават калі ім не трэба нікуди спяшацца, яны ўсё адно бягуць на выперадкі. Сапраўды? Мы з дзядулем аднойчы ў лесе бачылі такія спаборніцтвы зайцоў. А ці чулі вы калі-небудзь пра чарапах, якія хутка бегаюць? Ой, не, чарапахі вельмі мудрыя і павольныя. І ні адна чарапаха не прабегла б столькі, колькі маленькае зайчаня. Безумоўна, так. Гэта вельмі выдатна, што ўсім нам падабаюцца розныя заняткі і рэчы. Сапраўды, так цікавей. Калі б усе толькі насіліся, гэта было б зусім не весела. Безумоўна, ёсць аднадумцы па інтарэсах. Яны з задавальненнем аб'ядноўваюцца.
ходять разом на гімнастику. І на гуртки. Так, мої маленькія, і нічога дрэннага няма ў тым, што камусьці падабаецца нешта, што нам не па душы. Але гімнастика. Занятак вельмі карысны. Рухацца неабходна ўсім. Так і я про гэта. Але буслік сёння рухаўся дастаткова. Ой, дастаткова. Я сёння разам з дзядулем кветкі на клумбу саджаў, а потым ваду насіў, каб іх паліць. Таму маленькі і стаміўся. Не да гімнастыкі яму сёння, Яночка. Буслік, чаму вы з дзядулем мяне не папрасілі дапамагчы вам з кветкамі? Не хацелі цябе адрываць ад тваёй любімай гімнастыкі. У наступны раз звяртайцеся да мяне абавязкова. Рухі на свежым паветры не менш карысныя. Добра. Дзякуй, Яночка. І яшчэ. Прабач, маленькі, што я на цябе надзьмулася. Ой, вядома, прабачаю. Ты ж хацела як лепш для мяне. Вось цяпер я пазнаю сваіх цудоўных малых. Памірыліся, ва ўсім разабраліся і мульцік глядзець падрыхтаваліся. Гэты занятак падабаецца ўсім без выключэння дзецям. І таксама дарослым. Мультфільм, сябры. А зараз усім маленькім трэба Чысціць зубкі, мыць тварыкі. І хуценька бегчы ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Каб заўтра падняцца і тым, што больш падабаецца, заняцца. Дабраныч, сябры. чароўных сноў вам, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.